Сябры, вітаю ўсіх, з вами Янка. Выйшла iOS 26 рэліз. Спамповалася яна ў мяне вельмі доўга. Усталяваў я на iPhone 12 Pro. Гэта мой асноўны тэлефон зараз. Быў iPhone 12 mini. Як зараз можам пабачыць, iOS актуальная, бета абнаўленне пакуль выключыў. Колькі гэта сістэма займае памяці, што самае цікава, пісалі, што даволі шмат. Вось тут, калі сістэмныя дадзеныя браць і саму iOS, выходзіць каля 21 гігабайта. У мяне тэлефон на 256. Карацей кажучы, як працуе гэта сістэма. Па параўнанню з RC-версіяй, у прынцыпе, працуе нядрэнна. Усе свае асноўныя функцыі, суседзі, добры вечар, файна працуюць. У App Store пачалі прылятаць абнаўленні праграм, некаторыя ўжо аптымізіруюцца пад стыль. Канешне, зараз ідзе запіс з экрану і трошкі аджыраецца колькасць кадраў за секунду, але вось нехта пісаў, што не падабаецца камера, мне наадварот, я як перайшоў з Android, мне гэта дызайн камеры падабаецца, асабліва вось тут, дзе можна выбраць фармат фота, лайв фота, уключыць JPEG, адразу RAW фота, то бок мне ўсё тут, у прынцыпе, даспадобы, скажам так. Што яшчэ вам цікавага распавесці? Новага нічога не дабавілі па параўнанню з мінулай бэтай. У наладах нічога з акумулятарам не з'явілася, таму што вось мяне, дарэчы, такі акумулятарастан, і скажу я вам, што я заражаў тэлефон, калі паследняя зарадка была 3 хвіліны назад, а да гэтага ён у мяне быў з 12 рання ў руках. Вось. Так што, у прынцыпе, яго хапляе, на дзень, калі не актыўна карыстацца, і на гадзін 5-6 экрана, калі вось так карыстацца ім. У прынцыпе, я давольны, пакуль што такіх вось супер-супер лагаў няма. Да, канешне, ёсць там некаторыя затупы, але не крытычныя. Вось такія справы. Я мяркую, што вось на 11 Pro ставіць ужо нельга, лепш ставіць на які-небудзь 12 Pro, 12 Pro Max, 13 ўсе, пачынаючы карацей з 12 Прошак, таму што мінік 12, я кажу, што ён маленькі, ён пачынае награвацца і пачынае тротліць. Звычайныя 12 не карыстаўся, вось на 12 Pro я карыстаюся, і пакуль усё задавальняе. Гэта быў канал Янка Тэхнік, з вамі быў Янка, усім да пабачэння.